Уwielbiał Ciebie. В каждом моменте Божий хлеб наш, Ты в сакраменте, Божий хлеб наш, Ты в сакраменте, верим Тебе в каждом моменте, Божий хлеб наш, в тым сакраменте, Божий хлеб наш, в тым сакраменте, верим Тебе в каждом моменте, Божий хлеб наш, в тым сакраменте, Божий хлеб наш, в тым сакраменте. Запрашаем всех деток сюда вперед. Во, Полинка показала пример. Идемте, идемте. Давайте не прячемся. Выходим, Славочек. Смотрите, сколько здесь у нас свободного места. Ходите сюда. Давайте станем на коленочки. Сначала привітаемся все вместе с Паном Иисусом. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Нехай Будьте похвалены, Пренайсвятейший Сакрамент, правдивый цяло и кровь Пана нашего Иисуса Христоса, teraz i zawsze на веки веков. Амен. Нехай będzie похвалены, Пренайсвятейший Сакрамент, правдивый цяло и кровь Пана нашего Иисуса Христоса, teraz и завше на веки веков. Амен. Нехай będzie похвалены, Пренайсвятейший Сакрамент, правдивый цяло и кровь Пана нашего Иисуса Христоса, teraz i zawsze на веки веков. Амен. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Амен. И что, как каникулы? Плохо? Чего? Вот так. Давайте еще всех приглашаем, кто там сзади сидит. Сегодня будем молиться вместе с нашими пилигримами, которые ходили в Будслав. Поэтому давайте вместе будем присоединяться. Еще там давайте приглашаем всех сюда деток, чтобы быть близко Пана Иисуса. Сегодня воскресенье, правда? Надо быть близко Иисуса, поэтому давайте все сюда подходим близко, чтобы быть возле Него. И будем молиться, просить Бога о нужные ласки для нас на каникулы, чтобы нам не было плохо. А я еще влаживаю картины с Паном Иисусом. Молодец, да? Поэтому давайте приглашаем еще всех сюда, близко, и будем вместе молиться. Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Дарагія браты і сёстры, сёння трошкі незвычайна распачынаем гэтую святую імшу, штосьці нападабенства таго, як вяртаюцца спартсмены з алімпіяды. Сёння вяртаюцца пілігрымы з Будслава, каб дзякаваць Богу за гэты час пілігрымкі. З нейкага боку гэта таксама спорт, можа, такі духоўны спорт, бо на працягу 9 дзён ішлі, укладалі свае сілы, свае намаганні, ішлі у інтэнцыі кожны сваёй, каб наблізіцца да Бога, неслі таксама нашыя, вашыя інтэнцыі, неслі інтэнцыі тых людзей, якія сустракалі іх па дарозе на шляху да Будслава. І вось, напэўна, без Божай дапамогі, без чалавечай дабрыні, без чалавечай адкрытасці сэрцаў эта пілігрымка, напэўна, не ўдалася б. Таму сёння варта падзякаваць Богу за дар таго, што эта пілігрымка існуе, ужо вырушыла і скончылася ў восьмы раз, і таксама будзем дзякаваць Богу і прасіць, каб далей гэтая справа толькі развівалася, каб гэтая справа толькі пашыралася, каб сапраўды людзі бачылі ў гэтым добрыя плёны, бралі ўдзел у гэтых пілігрымках, каб бачылі сэнс, каб бачылі духоўны ўзрост. І менавіта за ахвярадаўцаў, за ўсіх людзей добрай волі, якія прычыніліся да таго, каб гэтая пілігрымка састаялася, каб яна адбылася, і было ўсё добра арганізавана. У гэтай інтэнцыі будзе маліцца ксёндз Дмітрый. Я гэтую найсвяцейшую ахвяру складаю за памерлага Міхневіча Чэслава ў першую гадавіну адыходу з гэтага жыцця, просячы аб дар жыцця вечнага для яго. Мы таксама прадставім Богу цяпер усе разам нашыя просьбы, нашыя маленні і інтэнцыі, а каб годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім яго за нашы слабасці і грахі. Спавядаюся і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі, Пане. Пане, змілуйся над намі, Пане. Памолімся. Божа, Ты праз прыніжэнне Твайго Сына падняў упалае чалавецтва, адары сваіх верных святою радасцю і ўчыні, каб, вызваленыя з няволі граху, яны дасягнулі вечнага шчасця. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Радуйцеся разам з Ерузалемам і весяліцеся ў ім, усе, хто любіць яго. Радасна весяліцеся разам з ім, усе, хто плакаў над ім. Каб вы карміліся і насычаліся ўдосталь з грудзей яго суцяшэння. Каб вы упіваліся і напаўняліся асалодай з грудзей ягонай славы. Бо так кажа Пан: Вось я скірую да яго спакой, як раку, і хвалу народаў, як паўнаводны паток. Вас будуць карміць і насіць на руках, і на каленях будуць песціць вас. Як кагосьці суцяшае маці, так я буду суцяшаць вас, і атрымаеце суцяшэнне ў Ерузалеме. Убачыце, і ўсцешыцца вашае сэрца, і косці вашы расквітнеюць, як трава, і адкрыецца рука Пана слугам ягоным. Гэта Слова Божае. Усклікні Богу, уся зямля. Усклікні Богу, уся зямля. Усклікні Богу, уся зямля. Спявайце пра славу Ягонага імя, праслаўляйце Яго хвалу. Скажыце Богу, якія грозныя справы Твае. Усклікні Богу, уся зямля. Няхай паклоніцца Табе ўся зямля і спявае Табе. Няхай праслаўляе імя Тваё. Прыйдзіце і ўбачце справы Бога, грозныя справы Яго над сынамі чалавечымі. Усклікні Богу, уся зямля. Ён змяніў мора ў сушу, пешу перайшлі раку і радаваліся таму ім. Ён валадарыць у сваёй моцы навекі. Усклікні Богу, уся зямля. Усе, хто баіцца Бога, прыйдзіце і паслухайце. Я раскажу вам, што Ён учыніў для маёй душы. Благаслаўлёны Бог, які не адкінуў маёй малітвы і не пазбавіў мяне міласэрнасці сваёй. Усклікні Богу, уся зямля. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Галатаў. Браты, няхай я не буду хваліцца нічым, акрамя крыжа нашага Пана Езуса Хрыста, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Бо ні абразаванне нічога не значыць, ні сутнасць абразання, але толькі новае стварэнне. І над усімі, хто будзе паступаць паводле гэтага правіла, спакой і міласэрнасць, а таксама над Ізраэлем Божым. Урэшце, няхай ніхто не абцяжарвае мяне, бо я нашу на целе сваім раны Езуса. Ласка нашага Пана Езуса Хрыста з духам вашым, браты. Амен. Гэта Слова Божае. Хрыстовы. Слова Хрыста няхай жыве ў вас ва ўсёй паўнаце. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. У той час Пан прызначыў 72 іншых вучняў і паслаў іх па двое перад сабою ў кожны горад і месца, куды сам хацеў ісці. І сказаў ім: жніво сапраўды вялікае, а работнікаў мала, таму прасіце гаспадара жніва, каб паслаў работнікаў на жніво сваё. Ідзіце, вось я пасылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў. Не бярыце ні машны, ні торбы, ні сандаляў, і ў дарозе нікога не вітайце. У які б дом ні ўвайшлі, спачатку кажыце: спакой гэтаму дому. І калі будзе там сын спакою, то на ім спачне ваш спакой. Калі ж не, то вернецца да вас. Заставайцеся ў тым доме, ешце і піце, што ёсць у іх, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. Не пераходзьце з дому ў дом. І калі прыйдзеце ў які горад і прымуць вас, ешце, што вам пададуць, і аздараўляйце ў ім хворых і кажыце ім: наблізілася да вас валадарства Божае. Гэта слова Пана. Ну что, детки, очень важно вам тоже время уделить, да? Поэтому давайте немножко пообщаемся с вами. Расскажите мне, что мы услышали сегодня в Божьем Слове. Слышали про Иисуса Христа, да? Был там такой герой, знаете его. Главный герой Святого Писания. Молодцы. Кто еще был вместе с Иисусом? Ты? Да. Правильно, ты тоже там был. Мы все там бываем в Святом Писании, все находим свое место. Это очень хорошо. Что еще можно сказать? Пан Иисус сегодня зовет кого-то к себе сначала, да? Кого зовет? Бог. Кого Пан Иисус к себе зовет? Почти. Учеников, да? Апостолов сколько было? 12. А сегодня мы слышим, что Пан Иисус подозвал к себе остальных сколько? 72. Остальных 72 ученика, которые не были апостолами, да? Позвал их к себе и что сказал? Туда-сюда, идите, да? Сказал, сначала подойдите ко мне, да? Сначала подойдите ко мне, а потом идите туда, куда я потом приду после вас, да? То есть сегодня мы это называем таким, можно сказать, заданием, да? Пан Иисус дает установку своим ученикам, чтобы они и шли и подготовили людей перед приходом Пана Иисуса, да? Чтобы когда придет туда Пан Иисус, люди уже знали хотя бы, кто это такой, да? То есть сегодня ученики получают такую миссию, получают задание идти. Что самое главное они должны были рассказывать людям? Самые важные слова, что приближается что? Приближается рай, приближается Божие володарство, приближается Божье Царство. Но, чтобы это Божье Царство получить, человеку нужно что сделать? Немножечко, само собой, но до этого нужно немножечко постараться, да? Нужно немножечко напрячься, что-то сделать хорошее, да? Несмотря на то, что Пан Иисус уже всем нам выслужил этот рай, но тем не менее мы должны показать Ему, что мы этого хотим тоже, да? Чтобы цена, которую заплатил Пан Иисус, не была напрасной. Ученики идут, да? Что им дал с собой Пан Иисус? Какие установки? Самое главное, что Он дал им силу. Какую силу? Дал им крепкие ноги, руки, да? Что еще дал? Или нет? Мозги? Красивый язык, да? Чтоб красиво говорили, что еще дал? Разум, само собой, при рождении все люди разум получают. Дал им силу изгонять кого? Сатану, изгонять злых духов. Дал им власть, да, над злыми духами. Дал им силу что делать? Если человек болеет, что он обычно у Бога просит? Здоровье. Здоровье просит. Вот, дал им власть лечить людей, да, такую силу. Сегодня у нас кто лечит людей? Врачи, да? Заболели, сразу в поликлинику пошли. Вот, а тогда апостолы, вот эти ученики, имели такую силу, что как врачи сразу же проходили все болезни, да? И еще власть отпускать что? Если мы что-то плохое сделаем, что мы? Грехи. Убирать грехи, да? Очищать душу от грехов. Апостолы пошли, да, Пан я сказал, чтобы ни с кем там много не разговаривали по дороге, чтоб шли и делали свое дело. Как вы думаете, апостолам понравилась такая миссия? Конечно, понравилась. Они были почти как Пан Иисус. У них была власть, сила, да, Дух Святой, который им помогал красиво говорить. Но самое главное, что было потом. Как вы думаете, тяжелый был путь этих учеников? Да. Тяжелый был путь, потому что были люди разные, да? И мы тоже знаем, что есть люди разные. Есть те, кто с удовольствием хочет слушать про Бога, а есть те, кто совершенно никак не хочет слушать про Бога, да? Не верит в Бога, не знает Бога и не хочет Его знать. Вот. Но, тем не менее, были плоды, да, их этой экспедиции, их этого похода такого, их этой миссии. И наверняка самое интересное было потом, когда все закончилось, когда они пришли уже из этой миссии. Как вы думаете, что они делали? Рассказывали друг другу. Им было классно поделиться этим. Им было интересно рассказать, что вот, у нас была сила, у нас была власть над грехом, да, над злыми духами. Нам Иисус такую силу дал, да, и люди нас слушали. Несмотря на тех, что были там кто-то, кто не слушал, но были те, кто восхищался нами, да, и говорили, что вот Иисус, это действительно наш царь. Вчера, ребята, вернулась пилигримка из Буцлава. Слышали, да, в начале Святой Мши говорили, знаете, что такое пилигримка? Путешествие, да, но необычное путешествие, да. Ребята, куда мы ходили? На море ходили, да? На озеро, на речку отдыхать, шашлыки жарить, да? Но немножко не такое путешествие, да? Немножко маловато для путешествия. Первое то, что мы, кто-то ходил пешком, да, представьте себе, 9 дней. 9 дней пройти пешком под такую разную погоду. Вначале был дождь, ветер, потом палило солнце, да, холодные ночи, потом жаркие ночи, комары грызли, но ребята оказались стойкие. Кто-то вчера тоже приехал из автобусного паломничества, да? Кто был на автобусе здесь из присутствующих? Есть такие? Почти кто-то есть, да? Вот, это тоже большой труд, потому что, ну, Буцлав далеко от Лиды, это тоже нужно перетерпеть, посидеть, да, этот момент пережить. И мы немножко в этом тоже видим, как Пан Иисус воспользовался нами, да, по нашей доброй воле. То, что мы стали как эти ученики, которых Пан Иисус отправил, чтобы мы, идя эти 250 километров, давали свидетельство и говорили людям, мимо которых мы проходили, что Божье Царство уже почти здесь, что рай уже начинается одной ногой здесь, на земле. Представляете, насколько мы имели это счастье показать другим, что вера — это не грустно, что вера — это не печально, что вера — это не только серьезно, да, а вера — это прежде всего это жизнь, что вера — это крепкая надежда, любовь один к одному, да, что вера — это радость. Посмотрите на счастливые лица всех пилигримов, посмотрите, какие они все загорелые, да, уставшие, но счастливые. И вот эта вот красота веры, которой на протяжении 9 дней мы все старались делиться с теми, кого встречали. Мы шли через леса, да, через поля, через деревни. Были большие деревни, были очень большие деревни, а были маленькие деревни, да. И точно так же, как этих учеников, люди кто-то встречал с открытым сердцем, да. Нас люди на ночлеге к себе принимали, да, кормили нас вкусно. Пилигримы, кто сколько килограммов себе набрал за пилигримку, признавайтесь быстро, да. Укладывали нас спать, Растапливали нам баню, чтобы мы хорошо помыли. Знаете, как классно после тяжелого дня приходишь в горячую баньку, все это смываешь с себя, да, очищаешься вообще на все сто и греешься, особенно когда холодно было, да. Вот это очень-очень классно. Были люди, которые, ну, нас не совсем любили, и это тоже не надо скрывать, потому что, ну, кто-то этого не понимал, да. Но мы старались к таким людям тоже относиться вежливо, да, мы никого в отместку не обзывали, как нас некоторые обзывали, не материли, нет, ни в коем случае, нет. Вот, мы их старались благословлять, как говорил Пан Иисус, да, что благословляли своих врагов. Что еще мы можем поделиться? Мы шли вместе, да, как отправил Пан Иисус по двоих, да, чтобы не было, во-первых, скучно одному идти, во-вторых, чтобы была поддержка. Потому что когда идешь один, трудно иногда, да, где-то стесняешься, где-то можешь там наворотить каких-то дров, а когда мы вместе, мы едины, мы идем как одна большая семья, да, нас было 60 человек, представьте себе такой толпой, да, идем, и все многодетная семья. Вот наш папа был ксёндз Дмитрий, так за нас переживал, что сорвал голос, заболел, да, кто-то там мозоли себе натоптал, кто-то себе там колени побил, да, расходил все, но кто-то приболел и горло сорвал, да. Но, тем не менее, это все мы понимаем, ради чего мы это делали, да. Мы это знаем, ребята. Даже если мы, например, иногда, не знаю, заболеем, да, но мы знаем, что перед этим мы наелись вкусного мороженого, да, то это того стоило, что на утро нам болит горло. То же самое после пилигримки. И самое интересное то, к чему мы стремились эти 9 дней. 9 дней мы стремились к тому самому последнему дню, когда мы заходили в Будслав, да, когда нас встречали те, кто приехал раньше, или кто-то уже пришел, да, и когда мы шли, мы видели единство всего костела. Мы видели, что костел очень разный во всех уголках нашей Беларуси. С севера, с юга, запада, с востока, но все мы там стали едины. Едины, потому что всех нас объединил Иисус Христос, объединила Его мама Мария. Особенно классно, когда мы заходили, да, это аж мурашки по коже идут, да, когда ты понимаешь, что путь заканчивается, и мы у цели. Это было действительно вот это Божие володарство, про которое мы слышали в сегодняшнем Евангелии. К чему я это все говорю, дорогие, да? Сейчас больше ко взрослым, к молодежи, к тем, кто постарше. То, что часто говорят, что жизнь — это дорога, наша жизнь — это путь. И так как в пилигримке, да, мы иногда чувствуем усталость, усталость от пути, усталость от дороги, болят ноги, да, спина болит, не высыпаемся, комары грызут. Иногда, поверьте, очень не хочется идти, да, очень не хочется иногда идти, но ты понимаешь, что надо. Потому что обратной дороги нету, особенно когда уже полпути за плечами, когда 150 километров за плечами, уже обратно тоже не хочется возвращаться, и у тебя только один выход, это вперед. И когда ты понимаешь, что Бог с тобой, когда ты понимаешь, что Он тебя благословляет, и когда ты понимаешь, ради чего ты это делаешь, путь становится гораздо проще. Открывается как будто бы второе дыхание, да? И в этом тоже ты чувствуешь Божие присутствие. Может, для кого-то Будслав тот же, да, 250 километров, пока что не все готовы. Но у нас есть хорошая возможность почувствовать Божие присутствие в нашей диецезиальной пилигримке. Да, у нас есть свой санктуарий, и в эту пятницу, да, всех ксёндз-бискуп наш Владимир, ксёндз-пробощ вместе с священниками приглашают взять участие в паломничестве в диецезиальный санктуарий в Тракели. Все наверняка про этот санктуарий знаете, да? Дети, знаете про Тракели? Знаете, да? Вот, поэтому всех вас сердечно приглашаем, чтобы почувствовать этот дух семьи, дух вот этого вот пути, да, пилигримования, этой усталости, но самое главное, чтобы дать свидетельство того, что все наши труды, они никогда не проходят впустую, да, всему есть смысл. За все Господь нам вознаграждает, и вознаграждает очень-очень щедро. Поэтому дети, молодежь, пилигримы из Лида-Будслав и взрослые люди, там, не знаю, если по возможности, отпроситесь со своих работ, там, не знаю, с учебы. Давайте это время проведем вместе с Богом, вместе друг с другом и дадим хорошее свидетельство радости веры. То, что вера может быть живой, то, что вера ведет всегда к любви, к счастью. И, конечно, наверняка у каждого есть свои интенции, в которых мы можем молиться. А прилагая еще усилия, жертвуя свои силы, конечно же, наши молитвы не останутся незамеченными. Аминь. Веру адзінага Бога, Айца. Усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю уваскрашэння памерлых і жыцця свеце. Да Бога, які шчодра адорвае нас сваімі дарамі, скіруем нашыя малітвы. Молімся за ўсіх біскупаў, каб яны плённа працавалі на карысць евангелізацыі свету. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у сваім жыцці яны кіраваліся Божымі запаведзямі. Цябе просім. Молімся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё абвяшчэнню добрай навіны, каб яны маглі ўбачыць плён сваёй працы і напоўніліся Божай радасцю. Цябе просім. Молімся за маладыя сужэнствы, каб яны клапаціліся аб развіцці веры і згодна з ёю уладкоўвалі сваё жыццё. Цябе просім. Молімся за людзей, расчараваных жыццёвымі няўдачамі, каб яны спадзяваліся не толькі на ўласныя сілы, але і на дапамогу Пана Бога. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы умелі распазнаваць Божую волю і з радасцю яе выконвалі. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахвярадаўцаў, за людзей добрай волі, ахвярадаўцаў пешай пілігрымкі Ліда Будслаў, за ўсіх, хто прычыніўся да арганізацыі, хто дапамагаў у арганізацыі гэтай пілігрымкі сваімі малітвамі, сваімі ахвярамі, каб Бог, які бачыць усё укрытае і дабро, каб шчодра адарыў гэтых людзей сваімі ласкамі, сваім благаслаўленнем. Цябе просім. Пілігрымка гэта заўсёды сям'я, сям'я заўсёды памятае дні нараджэння, святы, таму асаблівым чынам молімся за тых, хто святкаваў свае дні нараджэнні падчас пілігрымкі, молімся за Злату, за Дзяніса, за Дамініку, асаблівым чынам за пані Людмілу, якая ў пілігрымцы адзначыла свой юбілей 50-годдзя, таксама каб Бог вам адудзячыў за вашы труды, за вашу працу, каб падарыў Божым благаслаўленнем, каб Маці Божая за вас таксама заступалася, каб Бог даваў вам здароўе і моцную веру на дальнейшыя гады. Цябе просім. І молімся. Памолімся аб дары жыцця вечнага ў хвале нябеснай для памерлага Міхневіча Чэслава ў першую гадавіну пасля смерці. Цябе просім. Божа, крыніца жыцця і святасці, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы, адноўленыя моцаю Тваёй ласкі, маглі верна Табе служыць праз Хрыста, Пана нашага. Божа, што складае на алтар Табе, з верай і надзеяй, Пане, просім, адары любоўю, хай душа Табой жыве. З верай і надзеяй, Пане, просім, адары любоўю, хай душа Табой жыве. Дай пазнаць нам волю Тваю, Пане, хочам жыць паводле слоў Тваіх. Без Цябе мы пыл мізэрны, марны, цемры без Цябе блукаем, шлях нам асвяці. Без Цябе мы пыл мізэрны, марны, цемры без Цябе блукаем, шлях нам асвяці. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Хай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх, благаславіць хвалу імя Свайго, а таксама карысць нам і ўсяму. Божа наш Ойча, няхай нас ачысціць ахвяра, якую мы Табе складаем, і няхай з дня ў дзень вядзе нас да жыцця, што чакае нас у небе, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Гасанна, гасанна, на вышынях, гасанна, гасанна, на вышынях. Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана, гасанна, гасанна, на вышынях, гасанна, гасанна, на вышынях, гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свята будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Памолімся. Умацаваныя такімі вялікімі дарамі, просім Цябе, Пане, учыні, каб мы атрымалі збавенныя ласкі і няспынна Цябе праслаўлялі праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту, прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Паслухаем душпастырскія аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні. Просім правесці наступныя ружанцовыя групы: ў панядзелак Звеставанне Пана, у аўторак Маці Божай Тройчы Прадзіўнай, у сераду Каралевы пабожных школ, у чацвер Каралевы супакою, у пятніцу Каралевы апосталаў, у суботу Маці Божай Суцяшальніцы, а ў нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай Радзіцелькі. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла будзем адзначаць 11 ліпеня свята святога Бенедыкта, абата, апекуна Еўропы, 13 ліпеня, ў наступную нядзелю, фацімскае набажэнства. Набажэнства да Маці Божай Фацімскай, пачатак у 18:00 вечарам, святы ружанец з інтэнцыямі, пазней святая імша ў гэтых інтэнцыях і працэсія з фігурай Маці Божай Фацімскай. З 11 па 12 ліпеня, пятніца і субота, адбудуцца ўрачыстасці ў санктуарыі Гродзенскай дыяцэзіі Маці Божай Каралевы нашых сем'яў у Тракелях. Заахвочваем да ўдзелу ў гэтай пілігрымцы, ў гэтых набажэнствах, заахвочваем, каб і вырушыла пілігрымка з нашай парафіі. Падчас гэтай святой імшы мы прыблізілі, зразумелі, што такое пілігрымка. 9 дзён яна трывала ў Будслав, нам Пан Бог дазваляе прайсці некалькі гадзін літаральна, не трэба там вялікіх фізічных кандыцый, магчымасцяў. Заахвочваем, каб і мы таксама адчулі сябе гэтымі пілігрымамі, і ў пятніцу збіраемся каля касцёла ў 11:30, а ў 12:00 вырушым таксама мы ў пілігрымку ў Тракелі. Па магчымасці заахвочваю ўсіх прайсціся гэтыя некалькі гадзін. Гэта вельмі глыбокая і важная малітва. Чуць сябе пілігрымам, каб разам з сёстрамі і братамі ў веры крочыць за Хрыстом, дзякаваць за дар нашай Маці, Найсвяцейшай Марыі Панне. Заахвочваем да гэтага. Паўтаруся яшчэ раз, бліжэйшую пятніцу у 12:00 з нашага касцёла вырушае пілігрымка ў Тракелі. Збіраемся ў 11:30. Таксама 12 ліпеня, пасля урачыстай святой імшы, якая распачнецца ў 10:00, будзе магчымасць вярнуцца ў Тракель у Ліду аўтобусам, які будзе чакаць на стаянцы з надпісам «Ліда Фара» для ўсіх пілігрымаў з нашай парафіі, якія па магчымасці даедуць ці дойдуць пазней. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзенае ахвяраванне, за ўсялякую аказаную дапамогу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні. Калі ёсць такая магчымасць, заахвочваем і далей прыносіць кветкі да касцёла, што таксама з'яўляецца выразам нашай удзячнасці Богу. Дзякуем таксама за ўдзел у першай пілігрымцы ў Будслаў, тым, хто кіраваў, арганізоўваў пілігрымку, хто браў удзел у пешай і аўтобуснай пілігрымцы. Няхай гэтая вельмі важная малітва трывае і далей. Няхай усім вам, дарагія браты і сёстры, добры Бог узнагародзіць. Усіх вас даручаем Езусу Міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. А на гэты тыдзень працы і абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Озбавча пустил. Хвалёны, Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.